Все, ляжить котка. Счастливая, довольная. Усю зиму было холодно, было морозно, было снежно. Сядзела ты дома у сваіх гаспадароў, грэлася на печцы. А цяпер во, вясна, цёплая, ранняя, сонечная. І выйшла ты на вуліцу, так, гуляеш. Шпацыруеш тут па вуліцы, гуляеш з траўкаю тут, з іншымі катамі. Муркае. Ай-яй-яй, кусаецца, ай-яй-яй. Ще й кусаецца.